было ў час нашага наступлення. Калі мы ішлі па вуліцы адной вёскі, да мяне прывязаўся вялікі, шэры, як воўк, сабака. Чаму менавіта ён выбраў мяне з 200 чалавек? Ці таму, што я першы кінуў яму кавалак хлеба? Думаў, ён правядзе нас да аселіцы і вернецца. Дык жа не, не адстаў, а пайшоў разам з намі. Салдаты смяяліся: «Грознае папаўненне». Цяпер фашысты, убачыўшы нашага чатырохногага ваяку, будуць без аглядкі ўбягаць. А давайце назавём яго Адважным. «Згодзен», — падтрымаў я прапанову, упэўнены тым, што ён апраўдае сваё імя. Надвячоркам прыехала паходная кухня. Я і кажу повару: «Мне дзве порцыі кашы накладвай. І мяса, разумеецца». Повар прыняў маю просьбу як жарт і рассмяяўся. А калі я сур'ёзным выглядам паўтарыў яе, ён гэтак жа сур'ёзна адказаў: «Калі кожнаму байцу даваць па дзве порцыі, палова застанецца галоднай». Дык жа наша рота папоўнілася адным едаком. А чаму гэты твой едок сам не з'явіўся? Як гэта не з'явіўся? Вось ён, пазнаёмся. Ты што, перабежка, здзекуешся з мяне? Сабаку на харчовае забеспячэнне я не возьму, статутам не прадугледжана, не затрымлівай чаргу. Салдаты зашумелі. «Мне трошкі не дадай, і мне, і мне, і мне. Вось і складзецца дадатковая порцыя». Повар згадзіўся. Тады Адважны стаў законным едаком нашай роты. Але самыя важныя падзеі чакалі нас наперадзе. Адважны хутка прыжыўся ў роце і дакладна выконваў усе мае загады і распараджэнні. Ляжаў і не шевяліўся, не брахаў без патрэбы. І самае галоўнае, навучыўся адрозніваць сваіх ад ворагаў. Я пачаў браць Адважнага нават на баявую ахову. І аднойчы, у цёмную асеннюю ноч, ён, можна сказаць, здзейсніў гераічны подзвіг. Справа была так. Ляжу са сваім аддзяленнем недалёка ад варожых акопаў і пільна назіраю. Успыхіваюць ракеты ў небе. Там, сям гучаць адзіночныя стрэлы і кулямётныя чэргі. Раптам Адважны, які спакойна ляжаў побач са мной, схапіўся, загергетаў. Мы падрыхтаваліся да бою. І сапраўды, прама на нас паўзлі два немцы. «Узяць!» — загадваю я Адважнаму. Ён і рвануўся наперад і прыціснуў аднаго да зямлі. Другога варожага салдата ў палон узялі мы. А аднойчы, калі ўся рота спала, Адважны моцна забрахаў і ўсіх разбудзіў. І недарэмна. Групе нямецкіх разведчыкаў удалося прабрацца на пост нашай роты. Двое былі знішчаны, трое здаліся ў палон. Пасля гэтых выпадкаў Адважнаму пачалі выдаваць ежу па поўнай салдацкай норме. На жаль, да Берліна ён не дайшоў. Выпадкова, ужо за Віслою, ён напароўся на супрацьпяхотную міну. Сам загінуў, а некага выратаваў ад смерці. Ці не мяне.